З пачатку года колькасць аматараў цыгарэт у Беларусі склала амаль 30% насельніцтва. Крыху меншалі курыльшчыкаў сярод жыхароў нашай вобласці, але да поўнага адказу ад тытуню далёка. А таму паведаміць аб наступствах курення і дапамагчы адмовіцца ад дрэннай звычкі – асноўныя задачы флешмобу. Спрашивали вообще первоначально, курят ли они или нет. Пытались их, скажем, сагитировать, чтобы они отказались, сделали свой выбор в пользу отказа от курения. Волонтерами акции в областном центре стали навучэнцы Брэсцкага политехничного колледжа. Когда мы принимаем участие в таком виде, в таком роде акций, я считаю, что мы помогаем людям как-то больше узнать о том, что курение не только вредит здоровью лично человеку, но и наносит вред окружающей среде. У нас были флаеры про курение женщин. И там было все четко написано, хорошо, то, что курение для женщин – это плохо. Павышэнне цаны на тытунь, забарона рэкламы цыгарэт і продажу іх непаўналетнім, курэнне ў памяшканнях і на рабочых месцах. А з пачатку гэтага года забаронена паліць і на дзіцячых пляцоўках у салоне аўтамабіля пры знаходжанні там дзяцей да 14 гадоў на прыпынку грамадскага транспарту. Усе гэтыя меры прызваны, калі не зменшыць колькасць курыльшчыкаў, то хаця палепшыць здароўе навакольных грамадзян.